Беларусам могуць абмежаваць уезд у ЗША нават з візамі. Бензін даражэе і будзе даражэць, а ў Сербіі вялікія пратэсты супраць карупцыі. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Беларусь трапіла ў спіс краінаў, чые грамадзяне могуць сутыкнуцца з абмежаваннямі на ўезд у ЗША. Пра гэта паведамляе выданне «Нью-Йорк Таймс». Што гэта азначае для беларусаў і чаму ў Вашынгтоне задумаліся над такімі захадамі, адказаў шукаў Руслан Ігнатовіч. Адміністрацыя Дональда Трампа разглядае магчымасць увядзення новых візавых абмежаванняў для грамадзянаў 43 краінаў, сярод якіх і Беларусь. Паводле уплывовага выдання «Нью-Йорк Таймс» краіны падзеленыя на 3 ўзроўні. Чырвоны спіс – поўная забарона на ўезд. Аранжавы спіс – пэўныя абмежаванні, у тым ліку абавязковыя асабістыя сумоўі пры падачы на візу. Жоўты спіс – даецца 60 дзён на ліквідацыю праблемаў. Беларусь у аранжавым спісе разам з Расіяй, Пакістанам, Туркменістанам і яшчэ 6 краінамі. Гэта значыць, што турыстычныя і іміграцыйныя візы могуць быць менш даступнымі, а бізнесоўцам ды іншым катэгорыям давядзецца праходзіць больш жорсткі кантроль. Сам факт того, што Беларусь трапляе ў спісы з краінамі-ізгоямі, гэта вынік 30 гадоў лукашэнкаўскага кіравання, калі Беларусь прымаюць як агрэсара, як краіну, якая рэпрэсуе, як краіну, якая пасылае агентаў у розныя краіны, і ў выніку церпяць беларусы. Беларусы і раней былі абавязаныя праходзіць асабістыя сумоўі пры падачы на амерыканскія візы. У тым ліку і таму, што Беларусь не ўваходзіць у праграму «Віза Уэйвер», якая дазваляе грамадзянам некаторых краінаў наведваць ЗША без візы. Аднак новыя захады могуць прывесці да павелічэння тэрміну разгляду візавых заявак, павелічэння колькасці адмоваў без канкрэтных тлумачэнняў і абмежавання некаторых катэгорыяў візаў, напрыклад, іміграцыйных або працоўных. Паводле «Нью-Йорк Таймс» прысутнасць некаторых краінаў у спісах выклікае пытанне. Напрыклад, Бутан, буддысцка-індуісцкая дзяржава паміж Кітаем і Індыяй, апынуўся ў спісе краінаў з поўнай забаронай, хаця яго суседзі Кітай ды Індыя туды не трапілі. Пытання ўзнікаюць і адносна грамадзянаў Расіі на фоне спробаў Дональда Трампа наладзіць больш цёплыя адносіны з Крамлём. Мы будзем камунікаваць, у нас запланаваны візіт на бліжэйшы час у Злучаныя Штаты Амерыкі і будзем глядзець, што можна зрабіць. І гэта была адна з мэтаў стратэгічнага дыялогу ЗША, які пачаўся 1,5 года таму назад, знайсці магчымасці павелічэння мабільнасці беларусаў. Канчатковае рашэнне ў ЗША яшчэ не прынятае, таму дакладных зменаў у парадку атрымання візаў яшчэ няма. Пакуль жа трэба сачыць за інфармацыяй на сайтах амбасадаў ЗША у Вільні і Варшаве, дзе беларусы найчасцей падаюць дакументы на атрыманне амерыканскіх візаў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. У Беларусі падаражэла паліва. На ўсе тыпы бензіну і на дызель цэны павялічыліся на 2 капейкі. Паводле Белнафтахіму, гэта толькі першы з 8 этапаў. Ад сёння кожную суботу цэны будуць прырастаць на 2 капейкі і агулам павялічацца на 16 капеек. Паліва на запраўках прадаюць паводле новых коштаў. Гэтак самыя папулярныя тыпы бензіну АІ-92 і 95 можна набыць за 2 рублі 36 капеек і 2 рублі 46 капеек адпаведна. Летась цэны на паліва падымалі 8 разоў і заўжды на 1 капейку. Апошні раз гэта адбылося больш за паўгода таму, у ліпені. Цяпер Белнафтахім патлумачыў карэкцыю цэнаў эканамічнай сітуацыяй і кан'юнктураю рынкаў нафты ў суседніх дзяржавах. Гэта вынік выключна такіх трапных, прабачце, але стрэлаў ВСУ па нафтазаводам у Расіі. В выніку быў забаронены вываз топлива з Расіі, вынікам падвышаюцца кошты ў Расіі. Таксама вось такім доўгім ланцужком, але павышаюцца кошты і ў Беларусі. Гэта плата за тое, што Беларусь удзельнічае ў вайне. Нейкія дзеянні міжнародных структураў, у тым ліку і АПЭК, ніяк не ўплываюць зараз на рынок Беларусі. Таму што мы бачым, што цалкам нафта знаходіцца на некам таком сталым узроўні і даже падае. Падае зараз курс долара.
Збройныя сілы Украіны пацвердзілі, што ўкраінскія вайскоўцы пакінулі Суджу ў Курскай вобласці Расіі. ЗСУ занялі гэты горад летась у жніўні. Раней пра вяртанне кантролю над Суджай паведамляў расійскі генштаб. Пры гэтым украінскае камандаванне зняпраўджвае інфармацыю пра акружэнне ўкраінскіх войскаў, а Владзімір Зеленскі абвесціў пра завяршэнне курскай аперацыі. Тым часам з'явілася інфармацыя пра масаваную атаку Украіны па тэрыторыі Расіі, вядома пра атакі беспілотнікаў у 6 расійскіх вобласцях. Таксама прэзідэнт Владзімір Зеленскі падчас сустрэчы з кіраўніцтвам генеральнага штабу заявіў пра ўдалае выпрабаванне новай украінскай ракеты «Доўгі Нептун». Далёкасць яе паражэння дасягае 1000 кіламетраў. Іншых падрабязнасцяў прэзідэнт Украіны не прывёў. Адначасова ў тэлеграм-каналах пачалі з'яўляцца відэа выбуху на нафтаперапрацоўчым заводзе ў расійскім Туапсе. Выказваюцца меркаванні, што гэта вынік удару менавіта доўгім Нептунам. Амерыканскія войскі забілі ў Іраку аднаго з лідараў тэрарыстычнай арганізацыі «Ісламская дзяржава». Пра гэта паведаміў прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп у сваёй сацыяльнай сетцы True Social, напісаўшы, што забойства арганізавалі ў каардынацыі з урадам Іраку, а таксама рэгіянальнымі ўладамі аўтаномнага іракскага Курдыстану. Вайскоўцы ўжо апублікавалі відэа аперацыі. Паводле цэнтральнага камандавання ўзброенымі сіламі 13 сакавіка самалёты ЗША нанеслі авіяўдар у правінцыі Аль-Анбар, у выніку чаго загінулі лідар ісламскай дзяржавы ў Сірыі і Іраку Абу Хадыджа і яшчэ адзін тэрарыст, чыё імя не раскрываюць. Хадыджу называлі адным з найважнейшых у тэрарыстычнай арганізацыі. Ён адказваў за лагістыку і планаваў тэракты па ўсім свеце. Улады Іраку лічылі яго найбольш небяспечным тэрарыстам краіны. Велізарныя пратэсты ў Сербіі. Дзясяткі тысячаў чалавек выйшлі на марш супраць карупцыі ў Белградзе. Гэта працяг маштабных вулічных акцыяў, выкліканых трагічнай смерцю 15 асобаў у Новым Садзе ў выніку абрушэння навесу на чыгуначным вакзале. Смяротнае здарэнне мела месца летась 1 лістапада. З таго часу ў Сербіі не сціхаюць пратэсты. Маніфестанты перакананыя, у трагедыі вінаватая карупцыя на розных узроўнях улады. У студзені ў адстаўку падалі прэм'ер-міністр Мілаш Вучавіч і мэр Новага Саду Мілан Джурыч. Аднак гэта не супакоіла пратэстоўцаў, якія выказваюць прэтэнзіі прэзідэнту краіны Александру Вучычу і ягонай кіроўнай сербскай прагрэсіўнай партыі. Сённяшнюю акцыю ў Белградзе ініцыявалі студэнты, якія ўжо больш як 3 месяцы блакуюць універсітэты ў Сербіі. Права на свабоду, уласныя погляды, на інфармацыю, недатыкальнасць жыцця і шмат іншых асноўных свабодаў і правоў чалавека прадугледжвае Канстытуцыя, якая ў Беларусі не працуе. 15 сакавіка 1994 года яе прыняў Верхоўны Савет. Як лукашэнкаўцы з таго часу змянялі асноўны закон, распавядзе Аліна Скарбунова. Мы, народ Республики Беларусь, исходя из ответственности за настоящее и будущее Беларуси, принимаем настоящую Конституцию, основной закон Республики Беларусь. Лукашэнкаўскія дыпламаты з розных краінаў свету гэтак віншуюць беларусаў з Днём Канстытуцыі. Віншуе і Александр Лукашенко. У Беларусі ствараецца грамадства роўных магчымасцяў, забяспечваецца абарона правоў і свабодаў грамадзянаў. Але ці так гэта насамрэч? Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» станам на сёння ў Беларусі 1214 палітвязняў. То бок асуджаных за іншадумства. На супярэчнасці паміж тым, што напісана ў Канстытуцыі і тым, што адбываецца на праўду, звярнула ўвагу ў сваім сённяшнім звароце Святлана Ціханаўская. У Канстытуцыі замацаванае права на жыццё, але краіна застаецца апошняй у Еўропе, дзе дзейнічае смяротнае пакаранне. У ёй сказана, што ўсе роўныя перад законам, але прэзідэнт мае імунітэт ад крымінальнага пераследу. Яна абяцае свабоду меркаванняў, але ўлады кідаюць пенсіянераў у вязніцы за каментары ў інтэрнэце. Канстытуцыю Беларусі Верхоўны Савет 12-го склікання прыняў 31 год таму. Апазіцыя БНФ у галасаванні тады не ўдзельнічала.
Безумоўна, што канстытуцыю трэба было прымаць, бо ўжо трэці год Беларусь, незалежная дзяржава, існавала фактычна без канстытуцыі незалежнай дзяржавы. Тут пытанняў няма, я магу сказаць, што як член канстытуцыйнай камісіі, што праца ішла даволі плённа, але нельга было ўводзіць пасаду прэзідэнта. Нельга ні в якім разе. Дэпутаты апазіцыі БНФ заяўлялі, што ўвядзенне пасады прэзідэнта прывядзе да дыктатуры. Асцярогі апраўдаліся. Пасля прыходу да ўлады Александр Лукашенко праз рэферэндумы пачаў мяняць канстытуцыю, кожны раз узмацняючы сваю ўладу. Ад права распускаць парламент да неабмежаванага ўдзелу ў прэзідэнцкіх выбарах. Асноўны захоп галіноў улады судовай, мясцовага самакіравання, падпарадкавання парламенту, не будзем забываць, адбылося ў 96-м. І тады Лукашенко адной з галоўных рэчаў, які ён зрабіў, гэта ён прысвоіў сабе права незаконна прызначаць усіх суддзей. Асноўныя правы чалавека на свабоду, недатыкальнасць жыцця, уласныя погляды і сходы ўсё яшчэ застаюцца ў Канстытуцыі, але цалкам ігнаруюцца рэжымам Лукашэнкі, зазначае Михаил Кирилюк. Стан дыктатуры такі, што можна ў Канстытуцыі пісаць што заўгодна, дэ-факта сістэма ўжо сфармірована. На жаль. Таму мы бачым гэту парадаксальную карціну, што вось слова ўладара важней запісаны закон. Варыянт новай канстытуцыі для Беларусі пасля змены рэжыму прапануе аб'яднаны пераходны кабінет. Мы прапануем рэальнае народаўладдзе, парламенцкая форма кіравання, жорсткі падзел уладаў і збалансаваная сістэма супрацьвагаў. Праект Канстытуцыі новай Беларусі прайшоў міжнародную экспертызу ў Венецыянскай камісіі і чакае свайго часу. Аліна Скрабунова, Белсат. Выбіраючы тавар у краме, не кожны задумваецца, ці сапраўды ён адпавядае заяўленай якасці. Аднак у рэальнасці нярэдка трапляюцца пратэрмінаваныя прадукты, падмена складу і завышаныя цэны. Сёння сусветны дзень абароны правоў спажыўцоў і нагода узгадаць пра нашыя правы. Як і ці можна дамагацца справядлівасці, глядзіце ў нашым матэрыяле. Вы только посмотрите, что творят в копеечке. Сдирают срок годности, даже там, вот видите, единичка осталась, и наклеивают новую этикетку, а еще и 50%. Вот кому-то будет счастье. У краме мы давяраем прадаўцу, але часам давер абарочваецца расчараваннем. У Беларусі пакупнікі ўсё часцей сутыкаюцца з пратэрмінаванымі таварамі, падробленымі зніжкамі і несумленнымі прадаўцамі. Зашли в магазин «Прок». Как лучок, весь перемороженный, вялый, а огурчики за 7,70. Паводле закону, кожны спажывец мае права на якасныя тавары і магчымасць вярнуць няякасны прадукт. Але ці працуе гэта ў рэальнасці? Срок годности 24.10.27 года. И мы ее открываем. А тут вот такая вот прелесть. Частные предприятия торговли чаще идут на контакт с покупателем, чем государственные, потому что государственные, в принципе, понимают, что они под защитой государства даже тогда, когда они не правы. Тэарэтычна вярнуць пратэрмінаваны тавар можна, але на практыцы шмат якія крамы ігнаруюць закон. Людзям даводзіцца звяртацца ў суд, а гэта час і нервы. Таксама не кожны спажывец ведае свае правы. В Беларуси очень низкая правовая культура населения, и государство делает все для того, чтобы уровень этой культуры не повышался. Потому что чем меньше правовая культура, тем меньше люди знают о своих правах. И если ты не знаешь о правах, то ты не будешь обжаловать. Калі вы ўбачылі ў краме неякасныя пратэрмінаваныя прадукты, пра гэта варта паведаміць прадаўцу. Калі ж сапсаваны тавар ужо набыты, то вярнуць выплачаныя за яго грошы можна, паказаўшы рахунак. Картошечка тоже 2,59, свежий, вымытый. Такое ощущение, как будто она вареная в мундире. Увогуле, якім жа чынам абараняць свае правы спажыўцам і куды звяртацца?
В досудебном порядке это делают государственные органы по компетенции. МАРТ является регулятором и координатором этой сферы. А другие государственные органы, например, в сфере здравоохранения, туризма, транспорта и так далее, в зависимости от того, какие услуги оказываются, они защищают права потребителей. Паводле статыстыкі грамадскага аб'яднання беларускае таварыства абароны спажыўцоў, летась да іх звярнуліся па дапамогу больш за 17,5 тысячаў чалавек. У выніку спажыўцам скампенсавалі матэрыяльнай і маральнай шкоды памерам амаль 725 тысячаў рублёў. Сколько здесь грамм? Прошу прощения. А где еще почти 40 грамм творога? Творога? Да пофигу, где? Что это? Олесь Яшченко, Павел Олейников, Белсад. Гаспадарства, калі для вас гэта бяспечна, стаўце ўпадабанні, пакідайце каментары пад нашым відэа ў Ютьюбе, а таксама заходзьце ў наш тэлеграм праз QR-код на вашых маніторах. Але памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз прэзентуем вам некалькі матэрыялаў з нашага сайту і сацыяльных сетак. 2 дні на гэтым тыдні Александр Лукашенко правёў у Маскве, некалькі разоў сустракаўся з Пуціным, падпісваў з ім дакументы, а таксама выступаў у Савеце Федэрацыі, дзе хваліў саюз з Расіяй, кляўся Маскве ў вернасці і забаўляў расійскіх сенатараў гісторыямі пра тое, як ратаваў Савецкі Саюз. Якія былі сапраўдныя мэты візіту Лукашэнкі, які фармальна нават не ўступіў на пасаду, разбіраліся аўтары сайту belsat.eu. Пра расійскія заявы Лукашэнкі нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі папрасілі пракаментаваць палітычнага аглядальніка радыё Свабода Юрыя Дракахруста. Ён звяртае ўвагу, незважаючы на прарасійскі пафас выказванняў Лукашэнкі, нічога канкрэтнага пра збліжэнне сказана не было. Тады навошта была паездка? Адна з версіяў, чаму раптам такая ўвага, такое падвышэнне статусу Лукашэнкі, гэта версія, паводле якой Беларусь, кіраваная Лукашэнкам, гэта ўзор для ўсёй постсавецкай прасторы, у прыватнасці для Украіны. Дракахруст не думае, што Лукашенко непакоіцца за сваю самастойнасць. Беларусь і так падпарадкаваная Расіяй, хоць фармальна незалежная. Якія яшчэ схаваныя сэнсы ўбачыў Юрый Дракахруст. За пышным прыёмам Лукашэнкі ў палатах Крамля чытайце ў матэрыяле на нашым сайце. Апроч публічна вядомых перамоваў у Саудаўскай Аравіі, прадстаўнікі Расіі і ЗША таемна сустракаюцца ў Швейцарыі. Пра што там можа весціся гаворка? У праграме нашага тэлеканалу «Карані праблемаў» агучылі некаторыя версіі і нават падзяліліся інсайдамі. На гэтую ды іншыя тэмы вядоўца Яўген Валошын пагаварыў з прадстаўніком аб'яднання «Белпол» Владзімірам Жыгарам і эстонскім палітыкам Аарне Ведлам. Вашай увазе фрагмент праграмы, а цалкам выданне можна паглядзець на YouTube-канале «Белсат Ньюс». Я просто чуть-чуть знаю, что они там говорят, да? Я не все не говорю, понимаешь, это было бы скандал, если все говорю. Но если такая хорошая как бы пиар-акция была бы для Трампа, ликвидации последнего диктатора Европы, последнего Муаммара Гаддафи Европы. Это же просто фантастическая история. Видишь, Россия и Америка совместно ликвидируют последнего Гаддафи Европы. Это же просто песня. Днямі гэтак званыя сілавікі распавялі, што здолелі ўзламаць сайт аб'яднання «Белпол» і быццам бы атрымаць іх унутраныя дакументы. У тым ліку выкрыць асобы інфарматараў сярод службоўцаў у органах. Яшчэ раней былі гучныя ўзломы чорнай кнігі Беларусі і беларускага гаюна. Можа падацца, што рэжым выйграе кібервайну з дэмакратычнымі сіламі. Але ці ўсё так дрэнна? Пытаннем задаліся журналісты парталу belsat.eu. Журналісты параўналі аперацыі сілавікоў і аб'яднання кіберпартызаны ды выявілі, што ў апошніх вынікаў значна больш. Гэта і ўзламаныя базы пашпартоў, аўдыязапісы перамоваў сілавікоў і размоваў чыноўнікаў, ды ананімізацыя атачэння Лукашэнкі. Пра гэтыя поспехі, а таксама пра тое, што пагражае беларусам у сферы інфабяспекі і што з гэтым рабіць, з прадстаўнікамі кіберпартызанаў пагаварыў Алесь Наваборскі. Цалкам матэрыял чытайце на нашым сайце. Рабіць генеральнае прыбіранне карысна і не толькі дзеля чысціні. Падчас іх можна знайсці шмат цікавых рэчаў. Гэтак здарылася з жыхаркай Менску. Яна звярнулася ў адмысловую кампанію, каб прыбраць кватэру. Работнікі ў старой падушцы знайшлі нечаканы прэзент, які шмат гадоў таму там схавала бабуля ўладальніцы кватэры.
Што там было, можна пабачыць у відэа на старонцы Белсату ў Фэйсбуку. В подушечке нашел сверток, а в свертке, кажется, много-много денег. Сейчас посмотрим. Еще не раскрывал. Ну, вот что тут. Вот, пожалуйста. Ничего себе. Кажется, тут несколько тысяч долларов, евро. Обалдеть. Все, хозяйка обрадуется. Сейчас обрадуем ее. На гэтым ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык і зычу ўсім добрага вечара.